Прывітанне. В эфіры праграма «Пік свабоды». Я Юрый Дракахруст. Тэма сённяшняй праграмы – канфлікты ў дэмсілах, сталення ці заняпад. Сёння нашая госця, паліталягіня, дырэктарка Цэнтру новых ідэяў Леся Руднік. Леся, прывітанне. Вітаю, спадар Юры. Леся, у Координацыйнай радзе новага склікання востры канфлікт. Коаліцыя большасці на чале з Паўлам Латушкам правяла рашэнне аб прыпыненні дзейнасці ранейшага статуту рады. Аднак апаненты коаліцыі, прынамсі блок Пракоп'ева-Ягорова і нашая справа, заяўляюць, што рашэнне большасці не мае сілы, бо не мела належнага кворуму. Не будем заглыбляцца ў юрыдычны бок спрэчкі, пагаворым пра палітычны. Як вам бачыцца, чаму ўвогуле ўзнік гэты канфлікт? Я думаю, што, як і ў любым канфлікце, тут могуць быць розныя прычыны. Як палітычны канфлікт, яго можна тлумачыць праз персанальныя альбо нейкія працэдурныя рэчы. Я асабіста не бачу праблемы ў тым, што ў некаторых людзей ёсць прага да ўлады ў палітычных органах, палітычная барацьба, лоббінг і некаторыя канфлікты з'яўляюцца нармальнай з'явай для многіх краін. Але дзеля таго, каб гэта палітычная барацьба была адэкватнай звонку і цывільнай у пэўным сэнсе, тут павінны быць усталяваныя некаторыя межы, і звычайна гэтыя межы яны працэдурныя, звязаныя з пэўнай таксама годнасцю, палітычнай культурай, якая нармалізуецца, з'яўляецца нормай у некаторых дакументах, рэгламентах. Таму ва ўмовах, калі не хапае гэтага, узнікае часта прастора для шырокіх такіх канфліктаў, якія разрастаюцца і драбяць палітычныя органы на яшчэ большую колькасць супернікаў, якія звонку таксама могуць падавацца ў пэўным сэнсе штучнымі ці проста неадэкватнымі. Таму вось мы з калегамі яшчэ 2 гады таму глядзелі на прыклады выжывання ўрадаў у выгнанні ў розных краінах, і мы глядзелі на акурат гэты складнік, на працэдуры, і мы заўважылі, што тыя ўрады ў выгнанні, дзе ёсць усталяваныя вельмі моцныя, добрыя, лагічныя, дэмакратычныя працэдуры, яны нашмат лепей спраўляюцца з устойлівасцю, нашмат больш эфектыўна пераадольваюць розныя канфлікты. Таму вельмі важна, каб празрыстыя і дэталёвыя працэдуры былі усталяваныя, каб на іх пагаджаліся ўдзельнікі гэтых органаў. І паколькі такіх працэдураў не было раней, то бок яны былі частковымі, альбо не ўсе на іх пагаджаліся, альбо пісаліся крыху на каленцы, то сёння ККР сутыкаецца, в прынцыпе, з выклікам стабільнасці структуры, у тым ліку вось такія канфлікты ўзнікаюць і праз недахоп рэгулявання, недахоп працэдураў. Вось і акрамя таго, канешне, варта сказаць, што беларуская сітуацыя ускладняецца тым, што мы не маем справу з органам, які можна называць паўнапраўным парламентам, які мае на дадзены момант дасяг да ўлады. Таму праз гэта таксама могуць гэтыя працэдурныя рэчы ускладняцца. Алеся, а ці згодны вы з такой банальнай трактоўкай гэтага канфлікту, што ўся справа, у прынцыпе, у тым, каб чальцы аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка і Аліна Коўшак маглі сумяшчаць гэтыя пасады з сяброўствам у Координацыйнай радзе? Я не ведаю, калі шчыра тут не хочацца гадаць, якія ў каго матывы. Відавочна, што частка людзей сапраўды настойваюць, каб гэтая норма была існай і дзейнай у Координацыйнай радзе, каб гэта было магчыма. Таму відавочна, што ёсць падазрэнне, што гэтыя людзі сапраўды хочуць працягваць працаваць у двух структурах. Некаторыя бачаць гэта праблематычным, але складана тут здагадвацца, што сапраўды стаіць за гэтай ідэяй. Але вядома, што гэта стала вялікай часткай канфлікту, я так разумею, матывам канфлікту таксама. Леся, а вот на ваш погляд, чым выкліканы такі напал канфлікту, такія жарсці, такія рэзкія ўзаемныя абвінавачванні? Там ужо і пра асабістае, і хто якія кампетэнцыі мае, і ўжо гучаць такія формулы, як там канстытуцыйны пераварот. На ваш погляд, чаму это так на такім градусе ўсё адбываецца? Я думаю, што мы проста сутыкнулись з тым, што вялікая колькасць людзей
новых палітыкаў прыйшлі ў новую для іх форму працы, а менавіта ў палітычную сферу, у якой дзейнічаюць крыху іншыя правілы, у якой таксама ёсць пэўная культура. Пытанне таксама, наколькі гэта культура ў беларускім кантэксце у нас развітая. То бок людзі, якія спаборнічаюць за прамую ці за сімвалічную ўладу, акрамя таго, не маюць палітычнага вопыту і выпрацаванай палітычнай культуры, яны вельмі часта, яшчэ ў адсутнасці працэдур, вельмі часта сутыкаюцца з такімі выклікамі. Гэта можа быць звязана і з персанальнымі канфліктамі, і таксама можа быць звязана з тым, што проста крыху не хапае вопыту такога больш дыпламатычнай камунікацыі, больш палітычнай культуры. Усё гэта зразумела, і людзі прыходзяць з розных сфераў, гэта таксама важна ведаць і памятаць. Хтосьці ніколі не займаўся палітыкай, хтосьці быў у экспертызе, хтосьці быў у грамадскім сектары. Гэта ўсё абумоўлівае, што былі розныя культуры камунікацыйныя, і таксама вось на фоне гэтых канфліктаў, на фоне, зноў жа такі, слабых працэдурных умоваў ствараецца вось гэтае поле для таго, каб крыху перакрочваць пэўныя лініі нармальнага, якія нам падаюцца, можа быць, больш нармальнымі. Ну і таксама варта тут адзначыць, што такія жарсці, яны ёсць і ў іншых палітычных кантэкстах, і ў іншых краінах. Проста тут пытанне ў тым, што часта мы іх не заўважаем, мы пра іх не чуем, бо ёсць іншая павестка, ёсць іншыя пытанні, якія звычайна палітычныя органы хочуць трансляваць на шырокае грамадства. Гэта звычайна паказаць, што ёсць пэўнае абмеркаванне ці данесці пэўнае рашэнне. Аднак унутры палітычныя канфлікты, бадай толькі калі фармуюцца ўрады, выходзяць на такую шырокую грамадскасць, але калі гэта канфлікты праз нейкія рэгламенты, звычайна пра гэта мы не чуем у дэмакратычных краінах. Таму я б тут не сказала, што гэта можа тлумачыцца толькі тым, што беларускія удзельнікі Коордынацыйнай рады, што яны вось новыя палітыкі і не маюць вопыту. Магчыма, частка з гэтага таксама, што мы проста больш пра гэта чуем, і таксама прычынай таму з'яўляецца, што мы маем мала іншых пытанняў, якія Коордынацыйная рада зараз можа проста вырашаць і вынікамі якіх можа дзяліцца. У вонкавага назіральніка можа ўзнікнуць пытанне вось з гэтых жарсцяў, з гэтых фармулёвак. А што гэта людзі дзеляць? Вось як бы вы на яго адказалі? Бо можна ўявіць сабе, калі такая спрэчка, скажам, у парламенце, ўнутры краіны, і тады можна сказаць, што яны дзеляць уладу. Таму што парламент мае пэўныя паўнамоцтвы. Малыя, не малыя, але вот Коордынацыйная рада не кантралюе ніводнага квадратнага міліметра тэрыторыі Беларусі. Ёй ніхто персанальна не падпарадкоўваецца, яна не выдае законы абавязковыя хоць для каго. Так што дзеліцца? Глядзіце, я думаю, што калі вы задаеце пытанне, вы сыходзіце з разумення палітыкі ў яе, ці ўлады ў яе ў вузкім сэнсе. Тут можна паглядзець на гэта шырэй і сказаць, што ёсць нейкая ўлада, сапраўды ўлада, якая праяўляецца ў фармаванні грамадскай думкі, ўплыве на міжнародную павестку, у нейкіх іншых рэчах. І менавіта пра гэта вельмі часта публічна заяўляюць прадэмакратычныя сілы беларускія, і офіс Святланы Аб'яднаны кабінет, і Коордынацыйная рада на міжнародных сустрэчах вельмі часта кажуць менавіта пра гэтыя моманты, звязаныя з уладай, ці хутчэй мы можам это назваць уплывам, уплывам на нейкія пытанні, на нейкую павестку. Але вядома, калі мы разглядаем гэта ў плане вузкага разумення ўлады, то тут сапраўды гэтае пытанне з'яўляецца вельмі лагічным, бо мы бачым, што такога дасяга прамога да палітычнага ўплыву няма на падзеі ўнутры краін. Таму я б сказала, што гэта можна назваць барацьбой за права на сімвалічную ўладу, на тое, каб у пэўны момант, калі гэта стане магчыма,
абвесціць пра тое, што вось у нас ёсць пэўны вопыт, у нас ёсць накопленыя працэдуры, накопленыя веды, накопленыя людзі таксама, якія ўжо патрэніраваліся і гатовыя да таго, каб вось уступаць у сапраўдную палітычную барацьбу. То бок яны не прыйшлі з вуліцы, яны прайшлі праз пэўныя вось урокі, скажам, працы ў палітычным органе. Таму я б сказала, што вось гэта сапраўды пакуль што сімвалічная такая ўлада і уплыў на тое, што сёння рэальна могуць рабіць дэмакратычныя сілы. То бок камунікацыйна неяк спрыяць таму, што ведаюць беларусы ўнутры краіны, што яны увогуле хочуць сказаць беларусам унутры краіны, ну і таксама міжнародна, што можна данесці замежным стейкхолдерам, як працягваць падтрымліваць увагу да Беларусі, да беларускіх медыа, і вось такога кшталту амбасадорства таксама можна лічыць гэтай сімвалічнай уладай. Ну, з другога боку, тут, канешне, канкурэнцыя, якая зараз адбываецца, зноў жа такі, яна і адбываецца праз жаданне гэтага ўплыву, праз жаданне сёння ці заўтра мець дасяг да рэальнай улады, уплыў на групы грамадства ўжо ў вось вузкім сэнсе разумення ўлады. Таму я вось яшчэ раз паўтаруся, это сімвалічная ўлада, это барацьба за права на сімвалічную ўладу. Наступнае пытанне пра пазіцыю Ціханаўскай. Падчас выбараў у каардынацыйную раду яна, ну, ў пэўным сэнсе дыстанцыявалася ад іх. Зараз сутнасць канфлікта ўсё ж такі, прынамсі, значнай мерай тычыцца двух чальцоў кабінету, які яна сфармавала. З іншага боку, вось на першым ці нулявым, уже я не ведаю, як там яны вырашаюць, пасяджэнне, якое вёл Іван Краўцоў, Ціханаўская выступіла, а лідары вот этой большасці, у тым ліку з яе кабінету, фактычна дэманстратыўна праігнаравалі гэтае пасяджэнне. Так вот, як бы, грубо кажучы, за каго Ціханаўская? Я думаю, што ў сітуацыі з каардынацыйнай радай для Ціханаўскай важна паказваць удзельнікам каардынацыйнай рады, дэлегатам, што яна да іх дасяжная, што яна іх падтрымлівае. Аднак, што тычыцца знешняй рэакцыі, то бок рэакцыі ў медыа, рэакцыі ў яе персанальных заявах, то я б сказала, што сапраўды ёсць такое адчуванне, што Ціханаўская спрабуе трымаць дыстанцыю ад гэтых усіх працэсаў. То бок актыўны ўдзел ва ўнутраных справах каардынацыйнай рады, ён мог бы паставіць пад пытанне ўвогуле незалежнасць офіса і каардынацыйнай рады, да? А па-другое, таксама паставіць пад рызыку рэпутацыю Ціханаўскай у выпадку, калі нешта з каардынацыйнай радай пойдзе не так. Таму актыўная падтрымка альбо такое ўмяшальніцтва, яно было б, напэўна, дзіўным з аднаго боку, у сэнсе таго, што складана падзяляць межы, дзе офіс, а дзе КР. З іншага боку, таксама яна крыху асцярожнічае, я думаю, таму што, зноў жа такі, як мы бачым зараз, з самага пачатку мы можам назіраць хвалю такіх канфліктаў, якая, я думаю, хутка не скончыцца, і ўсё гэта можа проста станавіцца пэўнай рызыкай для іміджу Ціханаўскай самой. Таму яна проста дыстанцуецца і спрабуе асцярожна назіраць, аднак на ўнутраных паседжаннях, думаю, гатова падтрымліваць, гатова заангажоўвацца крышачку больш. Але знешні вось эфект падаецца мне такім, не ведаю дакладна, што закладалі дарадцы Ціханаўскай у гэтую тактыку, але хутчэй за ўсё нешта падобнае на тое, што апісала. Леся, вось на думку некаторых, увесь цяперашні канфлікт гэта па сутнасці станоўчая з'ява. Гэта этап навучання палітыцы, навучання дэмакратыі. Ну, навучанне не заўсёды адбываецца гладка, не заўсёды адбываецца ціхенька, мякка, пухната, а вот бывае і так праз сутыкненне, праз жарсці. Ну, палітыка – это жарсці, это не акадэмія, это не акадэмічная дыскусія.
Можа быць, так і ёсць. Ну вот, і дарэчы, вот да таго досведу, які вы вывучалі іншых эміграцыйных урадаў, скажем, там парламентаў, калі такія былі. Вось канфлікт, можа быць, это ў рэшце рэшт добра. Людзі так вучацца. Я думаю, што канфлікт гэта спосаб дасягнення праўды ў пэўным сэнсе. У палітыцы, канешне, канфлікт павінен быць урэгуляваным. Калі мы кажам пра, зноў жа такі, канфлікты ў іншых, палітычныя канфлікты ў іншых краінах, больш дэмакратычных, гэта, як правіла, рэгулюецца тымі працэдурамі, з якіх мы сёння пачалі размову. То бок, гэта пэўныя правілы, гэта у некаторых выпадках нават час, які аддаецца парламентарыям на тое, каб выказаць сваю думку, колькасць чалавек, якія могуць ад пэўнай фракцыі ці партыі казаць. Гэта рэгламент, гэта рэгуляванне, якія існуюць яшчэ да таго, як гэтыя людзі становяцца абранымі ў гэты орган. Таму канфлікты ў іх выпадку, то бок у гэтых краінах, на якія, магчыма, арыентуюцца па сваёй мадэлі Каардынацыйная рада, яны, як правіла, больш зрэгуляваныя, чым у сённяшнім выпадку, які мы абмяркоўваем. І, канешне, у пэўным сэнсе гэта нармальна, што адбываюцца спрэчкі, таму што калі б не было спрэчак, то стваралася бы ўражанне, напэўна, што гэта не зусім сапраўдная такая вось палітычная барацьба, гэта хутчэй нейкая, напэўна, імітацыя. Калі ўсе з усімі згодныя, то гэта ўжо больш нагадвае нам вось ВНС і падобныя сустрэчы унутры Беларусі. То бок спрэчкі і непагадненні і нейкія супрацьлеглыя аргументы, яны павінны быць. Мы это таксама бачылі ў праграмах фракцыі ў Каардынацыйнай радзе. Але пытанне, зноў жа такі, у тым, у якой форме гэтыя спрэчкі даносяцца да медыйнай прасторы, да звычайных беларусаў. Я б сказала, што, канешне, звычайныя беларусы наўрад ці цікавяцца вельмі глыбока гэтымі пытаннямі і спрабуюць разабрацца, у чым канкрэтна там канфлікт. Таму тут ёсць рызыка, канешне, таго, што звонку гэта выглядае, канешне, як нейкія штучныя канфлікты альбо нейкія непатрэбныя канфлікты, якіх можна было б пазбегнуць. Некаторыя могуць зрабіць і іншыя высновы пра тое, што гэтая Каардынацыйная рада нічым не займаецца і гэтак далей. То бок розныя тут меркаванні могуць узнікаць менавіта праз тое, што гэты канфлікт выліваецца ў медыяпрастору. Вось, але канфлікт агулам это, канешне, нармальна, зноў ж такі падкрэслю, калі ён урэгуляваны. І у тым, ці ён карысны альбо не карысны, можна будзе упэўніцца крышачку пазней, калі мы сапраўды атрымаем магчымасць ацаніць пэўную эфектыўнасць Каардынацыйнай рады, калі для гэтага з'явіцца вакно магчымасцяў. Таму што, канешне, з аднога боку можна зараз сказаць, што вось дэмакратычныя сілы быццам бы нічога не могуць зрабіць, нічога ні на што не ўплываць, але давайце не забываць, што гэта не толькі ці не столькі іх віна, то бок мы знаходзімся ў вельмі складаным палітычным кантэксце, дзе прастора для любога ўплыву, асабліва з-за мяжы, яна максімальна маленькая альбо хутчэй адсутнічае. І таму ў пэўным сэнсе гэтая трэніроўка, гэтыя канфлікты, гэта, бадай што адна з немногіх рэчаў, якой можна займацца ўнутры палітычна. Іншая справа, што, канешне, для знешняга вобразу і Каардынацыйнай рады, і дэмакратычных сілаў агулам, знешняга вобразу я маю на ўвазе і ўнутры краіны, і сярод знешніх стейкхолдераў, было б добра, каб Каардынацыйная рада, канешне, хутчэй разабралася з гэтымі канфліктамі і прапаноўвала нейкія больш цікавыя абмеркаванні, якія тычуцца не ўнутраных працэдураў, а, канешне, беларускага народа і розных праблемаў, з якімі сёння сутыкаюцца беларусы, хаця б беларусы замежжа. І ўжо да таго, як гэтая праблема, скажем так, можа быць вырашаная, скажем так, як бы вылічылі, варта ее вырашыць. І як яна практычна будзе вырашана? Бо я думаю, вы чыталі, я чытаў, як людзі ў інтэрнэце, ў тэлеграме горка жартуюць, што у нас всего по два, і БНФ по два, і два сцяга, і таго. Будзе, відаць, две каардынацыйныя рады, будзе. І в этом у нас разнастайнасць. Калі апаненты Латушкі просто бразнуць дзвярыма,
скажут, что мы с этими переворотчиками як бы сидеть побач не будем, а Латушка скажет, я в своем праве, мы большесть, як он сказал, что ну, большесть, як бы, при демократии большесть же все-таки диктует. И скончится, я не ведаю, две рады, ці будет протягиваться этот скандал, мы вас признаем, мы вас не признаем, это посяджение першее, не это нулевое. Вот як той казав, на чым сэрца супакоіцца і на чым яму варта супакоіцца, на ваш погляд? Я не думаю, что супакоіцца ў хуткім часе. Я думаю, что мы будем назіраць пастаянныя нейкія канфлікты, якія будуць вырашацца праз новыя ітерацыі гэтых выбараў, будуць новыя склады каардынацыйнай рады, будуць зноў ж такі новыя канфлікты. І ці будзе ў нас две каардынацыйныя рады, сказаць складана. Я б хутчэй казала пра тое, што нават калі гэта ў нейкім сэнсе можа быць верагодным сцэнаром, я б казала, што найбольш верагодны сцэнарый — гэта сыход часткі дэлегатаў проста з каардынацыйнай рады. І гэты сыход ужо адбываўся, мы ведаем, некалькі разоў. Это падаецца такім сцэнаром больш прыязным у пэўнай ступені для іміджа каардынацыйнай рады, да? Калі людзі сыходзяць, скажем, па сваёй волі знешне, але унутрана там маглі быць іншыя прычыны, канешне. Гэта лепей, чым зноў ж такі раскол рады на дзве часткі. А як яно будзе сапраўды, ну цяжка сказаць, таму што зноў ж такі мы не маем прамога дасягу да таго, што адбываецца ўнутры каардынацыйнай рады, нягледзячы на тое, што гэта даволі гучна публічна абмяркоўваецца, але вельмі шмат за гэтым эмоцый, вельмі шмат нейкіх персанальных нападак, таму цяжка тут разабрацца дакладна. Мне, калі адказваць на пытанне, як я думаю, было б эфектыўней гэта зрабіць, то, вядома, это не так моцна выносіць гэтыя канфлікты ў медыйную прастору. Я думаю, это ўжо агучвала сёння прыкладна. Спрабаваць фокусавацца на камунікацыі знешняй, якая будзе арыентавана на аўдыторыю каардынацыйнай рады. Першую чаргу гэта яе выбаршчыкі, гэта дыяспара беларуская, частка беларусаў унутры краіны. І спрабаваць сказаць штосьці важнае для гэтых групаў грамадства і, можа быць, таксама для міжнародных актораў, калі лічацца важнымі стейкхолдерамі для каардынацыйнай рады. Але паменш выносіць гэтыя канфлікты неяк у публічную прастору і спрабаваць сфокусавацца на тым, каб іх хутчэй вырашаць. У пэўным сэнсе, канешне, я думаю, што частка працэдурных нейкіх размоваў можа быць завершана даволі хутка, калі сапраўды чальцы каардынацыйнай рады гэтага пажадаюць. Таму што калі канфлікт гэта нармальна, то таксама нармальна спрабаваць знаходзіць з яго выйсце. У тым ліку гэта выйсце можа быць нейкім кампрамісным фарматам, што часта вельмі здараецца у таксама дэмакратычных краінах, калі палітыкі спрабуюць ісці на ўступкі, і прыходзіцца ісці на ўступкі, таму што, як вы кажаце, і як цытуеце Латушку, тут і сапраўды большасць падаецца, што вырашае, да? З іншага боку, некаторыя кажуць, што дэмакратыя — гэта праўленне меншасцяў. Таму тут пытанне ў тым, як канкрэтна гэта можна вырашыць, але я думаю, што кампраміс і нейкія ўступкі — гэта неабходны крок, які трэба будзе зрабіць усім унутры каардынацыйнай рады дзеля таго, каб дамовіцца. Але, зноў ж такі, я не ў пазіцыі палітычнага кансультанта тут выступаю, таму звонку, мне падаецца, гэта было б прымальным вось для выбаршчыкаў, для людзей, якія назіраюць за гэтым звонку. Ну і напрыканцы, можа, такое крыху філасофскае пытанне. Ну, вот, як бы ёсць такая агульная формула, правда, шмат хто з ёй спрачаецца. Беларусы талерантныя. Беларусы талерантныя, шмат канфесійныя, і ўсё, як бы, яны дружна, што называецца, жывуць, і вот, як бы, не разрывае беларускае грамадства, нават суровыя крызісы. А вот ці так это в палітычнай сферы, ці так это вот палітыкі беларускія як бы гатовы ісці на кампрамісы, хай нават на хітрыкі. Вось. Ці, оказывается, можа быть, ці тут справа не ў палітычнай культуры, а просто, что вот в этой ситуации всем выгодно не идти на компромисс. Может быть, эта ситуация конкретно такая, что вот как бы есть интересы. Это, ведаете, як в свой час
знакомитый английский философ и политолог, ваш коллега Томас Гоббс, писал, что коли б геометричные аксиомы закранали интересы людей, то наконт их спрачаліся. Вот про аксиомы и спрачаются. Ну і ён жа казаў пра тое, што нармальны стан чалавека гэта вайна. Война ўсіх супраць усіх. Вайна ўсіх Вот это мы и бачым. Таму менавіта, таму мы гэта і назіраем у сённяшняй сітуацыі, і таму я думаю, што вы тут маеце рацыю сапраўды. Я чула гэта ўжо не раз, дарэчы, ад даследчыкаў, што ўсё ж такі беларусы не такія талерантныя, не такія неканфліктныя, як іх часта малююць. Гэта пэўны стэрэатып. Мы бачым гэта на шэрагу прыкладаў з розных даследаванняў, якія альбо ўжо былі апублікаваны, альбо не апублікаваныя. Магу прывесці толькі адзін выпадак, это даследаванне народнага пытання, якое праводзілася, падаецца, 1,5 гады таму. Лічбы зараз не рыхтавала, хутка не пагляджу, але можна лёгка знайсці на сайце народнага пытання. І там вывад, у прынцыпе, просты, які паказвае акурат, што нават лаяльныя прадэмакратычныя беларусы не вельмі талерантныя. Не вельмі талерантныя да іншых рэлігій, не вельмі талерантныя да людзей з альтэрнатыўнай палітычнай пазіцыяй, не вельмі талерантныя да людзей, якія там, можа быць, у іх іншая арыентацыя ці іншае паходжанне. І розныя фактары, якія яшчэ больш абвастраюцца, калі перакладаць гэтае даследаванне на шырокае грамадства. Таму вядома, што у пэўным сэнсе чакаць ад беларусаў талерантнасці ва ўмовах, калі іх ставяць яшчэ і у сітуацыю там, дзе ёсць дасяг да ўлады, то бок сімвалічна, зноў жа такі, альбо розных формаў уплыву, тут гэта, напэўна, крыху наіўна. То бок я б не чакала, што людзі, якія ідуць у палітыку, будуць спакойнымі, талерантнымі і кампраміснымі, бо з аднаго боку гэта не з'яўляецца вось гэтымі абяцаннямі, не стасуецца з абяцаннямі палітычнымі, якія гэтыя людзі давалі сваім выбаршчыкам, а з іншага боку таксама гэта крыху не палітычныя паводзіны, не класічныя палітычныя паводзіны. Калі я кажу пра кампраміс, я ў першую чаргу кажу пра тое, што гэты кампраміс з'яўляецца праз працэдуры. То бок, калі на месцы ёсць працэдуры, якія рэгулююць, якім чынам людзі павінны дамаўляцца, то гэтыя працэдуры і інстытуцыянальныя умовы, яны проста прымушаюць людзей дамаўляцца, бо па-іншаму не будзе працаваць. Таму, канешне, ёсць верагоднасць таго, што частка проста, скажам, застанецца ў меншасці, і пазіцыя гэтай часткі дэлегатаў не будзе неяк адлюстравана ў будучых рашэннях і гэтак далей, але зноў жа такі так працуе палітычнае поле, і зноў ж такі канфлікт таксама прагне вырашэння, але гэта вырашэнне не абавязкова будзе талерантным, мірным і грунтавацца на тым, што мы ўсе тут сабраліся ў каардынацыйнай радзе дзеля таго, каб сябраваць, будаваць сем'і і падобна. Таму, канешне, у пэўным сэнсе я б сказала, што беларусы, мы бачым на гэтым прыкладзе, як і іншыя людзі, калі атрымліваюць дасяг да ўлады, не абавязкова будуць вельмі спакойнымі, талерантнымі і любіць аднаго проста праз тое, што мы таксама беларусы. Вось. Добра, дзякуй вялікі. Я нагадаю, што сёння з намі была паліталягіня, дырэктарка Цэнтру новых ідэяў Леся Руднік. А затым, як будуць разгортвацца падзеі далей, у тым ліку і падзеі вакол каардынацыйнай рады і ў каардынацыйнай радзе, вы, шаноўныя гледачы, можаце сачыць у праграме «Пік свабоды».